Добрый вечер, дзяўчынкі і хлопчыкі. Дакладней, чарадора, сябры. Прывітанне ўсім. Чарадора, мой сябар Буслік. О, Топа, а што гэта ты так нязвыкла вітаешся? Ну, просто я не зусім Топа. Як не зусім? Не выдумляй, мы з гледачамі цябе пазналі. Ты просто апрануўся ў нейкі карнавальны касцюм. Буслік, это не карнавальны костюм. Зараз я не просто Топа. Я Топа-прадказальнік. О, ого! І што ты прадказваеш? Буслік, а што можна прадказваць? Ну, вядома, будучыню. І даўно ты стаў гэтым прадказальнікам? Справа ў тым, што я папрасіў Надзейкі, каб яна падзялілася са мной чароўнымі здольнасцямі. О, як цікава! І што, яна падзялілася? Ну так, я ёй цэлы тыдзень ва ўсім дапамагаў. Вось яна і зрабіла мяне прадказальнікам. А яшчэ дала вось гэты магічны шар. О, здорово! Топачка, калі ласка, прадкажы мне зараз будучыню. Ну, добра, паспрабую. Так, Буслік, толькі ты сядзі ціхенька і не варушыся. Ага, не вырашуся. Нават не дыхаю. Вось і цудоўна. Тады я пачынаю. Чарадора, батэрфляй, шар магічны, не гуляй, не збівайся, не кружы, будучыню Бусліку прадкажы. Ой, мамачкі, ой. Ніякія не мамачкі, Буслік. Усё атрымалася. Ха-ха! Прадказанне адбылося. Ты хутка станеш шчаслівым. Ой, як прыемна. А што я павінен для гэтага зрабіць? Зараз паспрабуем даведацца. Так. Шар магічны, дапамажы. На пытанне Бусліка адкажы. Магічны шар даў свой адказ. Буслік, ты зараз захочаш аказаць дробную паслугу свайму сябру Топу і атрымаеш ад гэтага задавальненне. О, нішто сабе. А Топа, ты сапраўды навучыўся будучыню прадказваць? Ой, я з радасцю акажу табе паслугу. Мне прыемна, калі я магу быць карысным для сваіх сяброў. Значыцца, калі прыляціць коска, табе не складана будзе ёй сказаць, што гэта ты парваў кніжку. Я? Але я ж гэтага не рабіў. Ай, ды ведаю. Я сам яе выпадкова парваў. Ну, нязручна ўзяўся і раптам раз і ўсё. Кніжка асобна, вокладка асобна. Ой, шкода кніжку. Але я не разумею, навошта мне гаварыць, што гэта быў я? А ў цябе, Буслік, няма іншага выйсця. Магічны шар прадказаў, што гэта зробіш ты. Я ж магу толькі прадказваць будучыню, а ўплываць на яе, на жаль, не ў маіх магчымасцях. Эю, я усіх вас рада бачыць я. Добрый вечар, сябры. О, прывітанне, коска. Чарадора, кніжная дзяўчынка Коска. Ого, Топа, як ты незвычайна выглядаеш.
і вітаєшся? А то б у нас цяпер не просто мішка, а прадказальнік. Сапраўдны? Самы што ні на ёсць. Але гэта зараз не важна. А важна, Коска, тое, што Буслік збіраецца штосьці табе сказаць. О, слухаю тебя уважліва, Буслік. Коска, справа ў тым, што я незнарок выпадкова... Давай, Буслік, давай. Ой, незнарок Давай. парваў кніжку. Фух, сказаў. Нічога страшнага, Буслік, ты ж не знарок. Да таго ты яшчэ маленькі, і крылцы ў цябе невялічкі. Мог цяжкую кніжку не ўтрымаць, таму яна звалілася і парвалася. Так і было. Кніжка сапраўды даволі цяжкая. Трымаць яе было нязручна. Вось таму Буслік яе і упусціў. Тады мне ўсё канчаткова зразумела. Топачка, тое, што ты парваў кніжку, а не Буслік, не бяда. Ну, як добра, што ты не злуешся, Коска. А вось тут ты памыляешся. Я яшчэ як злуюся. Ой, Коска, калі ласка, не трэба злавацца на топу. А навошта мішка зноў хітрыць? Няўжо нельга было сумленна прызнацца, што гэта ты парваў кніжку? Я падумаў, што Буслік маленькі, і на яго ты сварыцца не будзеш. Ды і на цябе я сварыцца не буду. Ты ж не знарок. Вядома, не знарок. Я чытаў кніжку, трымаў яе за вокладку, а яна сапраўды цяжкая. Са стола і саслізнула. А у мяне ў лапах толькі вокладка і засталася. Топа, яшчэ раз нагадваю табе і ўсім нашым гледачам важную рэч. Пра тое, што з вамі здараецца, абавязкова трэба расказваць дарослым. І не хвалюйцеся, што на вас будуць злавацца. Галоўнае, каб усё з вамі было ў парадку. А яшчэ вельмі важна мець добрыя адносіны. А для добрых адносін неабходна сумленнасць. Прабачце, сябры, я ўсё зразумеў. Коска, дапаможаш мне кніжку падклеіць? Вядома, дапамагу. А твая гульня ў прадказальніка, Топачка, між іншым, даволі цікавая. Сапраўды? Вам спадабалася? Я вельмі рады. Топа, а паспрабуй зараз па праўдзе што-небудзь прадказаць. Ой, Буслік, не атрымаецца. Я ж не сапраўдны прадказальнік. А гэта несапраўдны магічны шар. Хаця... Пачакайце! Чакаем з нецярплівасцю. Так. Чарадора, батэрфляй, шар магічны не гуляй, не збівайся, не кружы, лепш нам мультик пакажы. Топачка, бачыш, у цябе ўсё атрымалася. У нас далей па плане быў мультфільм. А што? Можа, я патрэніруюся і сапраўды навучуся будучыню прадказваць. У цябе ўсё атрымаецца. А зараз давайце мультик глядзець. Чарадора. А зараз усім час мыць лапкі, тварыкі, чысціць зубкі. І ў ложачкі бегчы. А вам прадказваю самыя цікавыя сны. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Чарадора! Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў ляскі, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.
Вось машины ў гаражы, ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай. Баю-бай, баю-бай, разом з нами засынай.